Сярод ільняных вырабаў традыцыйнага беларускага ткацтва варты ўвагі ручнік. Саматканыя ручнікі, радасць, смутак, бяссонне вёсак размаўляюць са мною вякі, пакаленні, людскія лёсы, неба, весняга жаўрукі і валошкавая прахалода. Саматканыя ручнікі – твор крынічнай душы народа. Перад вами калекцыя ручнікоў з бабульнага куфра, локаўскага краю, побытавыя, дарожныя і абрадавыя ручнікі. Быццам песня льецца ляное палатно з вышытымі наём рамонкамі і валошкамі. Гэта мелодыя ідзе ад сэрца, ад лёсу чалавека, з якім ручнік быў звязаны праз усё жыццё. Ручнік – верны спадарожнік чалавека на працягу многіх стагоддзяў. На вышыты ручнік клалі дзіця пры нараджэнні. З хлебам на ручніку сустракалі гасцей, на яго станавіліся маладыя ў царкве. Ручнік у якасці аберэгаў вешалі на прыдарожныя крыжы. Акрамя таго, ручнік суправаджаў чалавека ў паўсядзённых дзеяннях з самай раніцы і да позняга вечара. Перш чым зірнуць на сонца, чалавек змываў сон і лашчыў твар ручніком. Перш чым сесці за стол, трэба было падзякаваць Богу за падараванае жыццё і долю. Позірк накіроўваўся на попаць, а там, пад столю, дзе знаходзіўся абраз ваўцы і бялюткі і надзвычайна прыгожа арнаментаваны ручнік. Ён меў адметную назву і надзяляўся самым высокім статусам. Так і ўпрыгожвалі абразы чырвонага кута. Створаны па законах мастацтва, ручнік упрыгожвае побыт і звязвае чалавека з Богам, з родам, з продкамі. Ва ўзорах ручнікоў зашыфраваны гісторыя жыцця людзей, прыроды, гісторыя роднага краю. Наш ручнік, як золата, свяціцца, кветкамі вясновымі цвіце, у прасторных хатах, у святліцах, на вяселлі радуе гасцей. Захіхаціць ручнік наш самаатканы, родны, беларускі наш узор. І глядзіш, глядзіш зачаравана на дзівосны, казачны убор.